Гісторыя пабрацімскіх зносін Брэста і абшчын сярэдняй Шусенталі пачалася ў 1989 годзе, калі быў падпісаны адпаведны дагавор аб партнёрстве. З таго часу супрацоўніцтва ўсталявалася ў галіне адукацыі, медыцыны, культуры, гуманітарнай дапамогі і іншых. 27 год налічвае трывалае сяброўства беларускіх і нямецкіх жанчын гарадоў-пабрацімаў. Мы не ставили никаких глобальных целей. Женщинам хотелось отдохнуть, сменить обстановку, узнать что-то новое, познакомиться с культурой, познакомиться с историей другой страны. Мы заслуживаем, женщины, того, чтобы одну неделю в году оторваться от своих семей, от дома, от детей, внуков и поехать в гости к подругам, чтобы обсудить не мировые проблемы, а проблемы нас, женщин. Я прыязджаю ў Брэст ужо на працягу 20 гадоў. Мне вельмі падабаецца ваш горад, і мне вельмі цікава, як ён мяняецца. Сям'я, якая мяне прымае ў Брэсце, мае равеснікі, і таму мне вельмі лёгка з імі. Я адчуваю сябе ў гэтай сям'і і ў вашым горадзе як дома. У нас ёсць агульныя тэмы, і мы вельмі прыемна бавім час разам. Практыка прымаць замежнага госця ў сваю сям'і бадай адзін з лепшых спосабаў пазнаёміцца адзін з адным з культурай і побытам іншага народа. Завязаць сапраўднае сяброўства на некалькі пакаленняў. Я ўпершыню ў Брэсце гасціннасці прыём гаспадароў апынуліся вельмі прыемнымі. Зараз у мяне багата эмоцый, бо тая праграма, якая тут праводзіцца для нас на працягу некалькі дзён, сапраўды неверагодная. Я жыву ў цудоўнай сям'і. Я не ведаю рускай мовы, але гэта не перашкаджае нам сябраваць і разумець адзін аднаго. Наши партнерские связи существуют уже 30 лет, и можно сказать, что я выросла в этой делегации. С детства изучаю немецкий язык, и наша семья очень гостеприимная, мы любим принимать гостей, мы получаем большое удовольствие от общения, от дружбы, и это замечательно. Пабрацімскія зносіны Брэста з Равенсбургам і Вайнгартенам прыклад міжнацыянальнага народнага сяброўства, калі асноўныя накірункі супрацоўніцтва вызначаюцца не толькі на дзяржаўным узроўні, але і ў прыватным парадку. Мы имеем настоящие дружеские отношения, и я уверен, что и жители города Бреста, и жители Вайнгартнера и Равенсбурга гордятся нашими взаимными отношениями. Пасля афіцыйнай сустрэчы ў гарадскім выканаўчым камітэце нямецкую дэлегацыю запрасілі ў адну з аграсядзіб Пружанскага раёна, дзе абяцалі пачаставаць прысмакамі беларускай кухні.